Вытворчасць творчага калектыву «Кадр». Кастрычнік 1934 года. Паважаны пан, чым магу вам служыць? Добрый дзень, калі ласка, пакажыце мне якое-нибудь колье. Вось гэта. Адважуся заўважыць, але вы паказалі на бранзалет. Бранзалет? Дакладна. Ну і няхай будзе бранзалет. Адну хвіліначку. Бранзалет. О. Не-не-не, гэта не тое. Можа быць, вы ўсё ж пакажаце якое-нибудь элегантнае колье? Гэта сапраўды колье? На самай справе? Па-за ўсякім сумневам, я займаюся ювелірнай справай 24 гады. Прабачце, ці магу я паглядзець на гэты пярсцёнак? Гэта ж пярсцёнак, я не памыліўся, праўда ж? Маеце рацыю. Ну, калі ўжо гэтыя рэчы ўсе такія прыгожыя, я іх возьму ўсе. Усе? Як пажадаеце, пан. Дазвольце толькі заўважыць, што ўсё гэта будзе каштаваць вам 9300 злотых. У такім выпадку дадайце яшчэ што-нибудь на 700 злотых. Для роўнага рахунку, толькі паэлегантней. Што наконт гэтай забаўкі? А што гэта такое? Брошка. Добра? А вы ведаеце, што гэта такое? Хвіліначку, а што гэта? Глушыцель, я не вельмі вас разумею. Вы запакуеце ўсё адразу ж, ці дадаць да яго рэвальвер. Значыць, відаць, гэта рабаванне? А вы здагадлівы. І ніякіх хітрыкаў сігналізацыях, гэта шкодна для вашага здароўя. Усміхайцеся і пакуйце. Вось гэта. Адвярніцеся і пашукайце што-нибудь у ніжняй шуфлядзе. Можаце павярнуцца, калі далічыце да 100. Але не раней. Есть кто-нибудь? 32.
Гэта ж Рыхлінскі, людцы. Езус Марый, ён жа такі малады. Святы Францішак, такі малады. Дзякую вам. Ён выходзіць сёння. Рана ці позна ён павінен быў выйсці. Дзякуй, можаш ісці. Добрый день. Банк Крамера. Незабудка. Прошу отключить сигнализацию. У сховища. Ва-банк. Пераклад і агучка. Культурны каток. До сустрэчы. Zawsze pan tak wsiada?
Божухна. Генрик. Henryk. Заходь, коли Wejdź, ласка. Henryk, proszę, wejdź. Генрик, я вельмі рада, що ти вже на волі. Cieszę się, że już jesteś. У мене już якраз jesteś na обід wolności. готовий. Wiesz, Я mam зараз akurat принесу. przygotowany obiad. Zaraz coś podam gorącego. Я не наведвала ciebie цябе, tak бо dawno, крыху bo прыхварыла. chorowałam, nie І mówiłam. яшчэ я A на teraz 2 byłam тыдні 2 з'язджала да tygodnie w цёткі. W Skierniewicach. Dziadzia skanał. Wujek umarł. No tak, właśnie. Я павінна вас Właściwie пазнаёміць. powinnam przedstawić panów. Генрик, Henryk, дазволь pozwól прадставіць państwa. табе пан Кармяліцкі. Маё прозвішча. Мне вельмі прыемна. Я To прынесу Ja прыборы. pójdę po nakrycie. Zaraz przyniosę. Сядай, Генрик. Застанься. Zostań. Пад'еш хоць Przynajmniej na трохі. obiedzie. Што ты робіш з крэслам? Krzesłem. Хопіць, перастань. No, czyś Ty что, się z глузду przestań. з'ехаў? Шукаеце рамізніка? Мы можам вас падкінуць. Jedziemy na pewno w tym samym kierunku. Пэўна, нам па дарозе. Я до пана прэзідэнта. Туды нельга. Не трэба, прашу мяне прапусціць. Але туды нельга, нельга. Прэч адсюль. Пусціце. Ідзі ў дупу. Пайшоў прэч. Нельга. Пан прэзідэнт, Prezesie, прабярыце рукі. przy sobie. Пан прэзідэнт, Pan musi mnie wysłuchać. вы павінны мяне выслухаць. Kasjerzy. Вашы касіры не жадаюць выплачваць мне мае грошы. Chodzi, niechże pan mówi spokojnie. У чым справа? Раскажыце ўсё спакойна. Panie prezesie, ja... Пан прэзідэнт, маё імя Ян Рожак. Mam u pana У вашым банку ляжаць усе мае зберажэнні. oszczędności. A ci bydelacy... А гэтае гадав'ё, прабачце, Kasjerzy. вашыя касіры не жадаюць выплачваць мае грошы. No to ty... Ідзі да лікаматары, магу я спакойна расказаць. Drogi panie, niechże pan tak nie Прашу, krzyczy. пан, не Niech pan крычыце, przestanie перастаньце абражаць obrażać маіх moich падначаленых. podwładnych, panie Majer. Гэты пан кажа, што яго прозвішча Рожак, але ён жадае зняць грошы з рахунку пана Кавальскага. Мы не можам іх выплаціць. На вялікі жаль, грошы з рахунку пана Кавальскага можа зняць толькі сам пан Кавальскі. Так, але я... Co? А вы чаго маўчыце, як партызан? Przecież... Гэта ж вы параілі мне пакласці грошы на чужое прозвішча. Płacenie pieniędzy pod obcym Гэты пан nazwiskiem. запэўніў мяне, што я магу скарыстаць рахунак пана Кавальскага, каб потым не плаціць падаткі з гэтай суммы. A ja, proszę pana, nie będę musiał płacić podatku od tej sumy. І яшчэ гэты спадар сказаў, што гэта будзе джентльменскае пагадненне. Będzie na zasadzie... Джентльмен агримент. Rzeczywiście Вы сапраўды рэкамендавалі нашаму кліенту джентльменскае пагадненне? Gentleman's agreement? Panie prezesie, Пан прэзідэнт, я не раблю нічога без вашага дазволу. by pan nie wiedział.
А з другої А сторони, з іншого ладне, боку, пан пане Рожик не сумлінно шукати прибиток такими способами. Що за лухта? Ale jak to? Co uczyć? Мяне, сумленнага паляка, яшчэ і вінаваціць Sposób! за тое, што я не хацеў страціць капітал, уклаў грошы ў ваш банк. Хочаце мяне зганьбіць? Рабаўнікі, мярзотнікі. Вы мне за гэта заплаціце, нягоднікі. Дзякуй Богу, у нашай краіне існуе закон. Я падам на вас у суд. І на вас гэтаксама. Ну, пан Рожык, гэта ўжо занадта. Z tym strzelaniem to pan... Вы зараз жа адсюль знікнеце Ale jeżeli pan stąd і natychmiast хопіць паўтараць гэтую бязлуздзіцу. nie wezwę policji. Інакш я выключу паліцыю. Ідзіце па-добраму. Але мае грошы. Выведзіце яго. Мае грошыкі. Пшоў прэч. Што здарылася? Proszę wracać do Усё ў парадку, займайцеся сваёй працай. Дзякуй. pracy i spokojnie. Працуйце, ўсё нармальна. Gentleman's agreement. Вось дык справы, пан прэзідэнт. Там усё ўладжана, ніякіх праблем. A dużo tego było? Колькі ён уклаў? 6 тысяч. За ваше шчаслівае вызваленне. Dlaczego szczęśliwe? Чаму шчаслівае? Terminowe. Fakt. Своечасовае. Толькі не падумайце, што мы так сустракаем кожнага, хто выходзіць з турмы. Tylko pana. Толькі вас. Pan jest Henryk Quinton. Вы Хенрик Квінтон, найлепшы зломшчык сейфа ва ўсёй Польшчы. Czy ja wyglądam... Хіба я падобны на Кася, ўзломшчыка? że jestem muzykiem. Я музыка. A siedział pan za А пасадзілі вас за мнагажэнства, так? Tak. Так. 1926 24 год Львов, польскі нацыянальны банк. 25 год Лодзь, швейцарскі крэдытны банк. У 26-м у 7-м. У 27-м Быдгаш, народны банк. У 28-м эканамічны банк. Вядома ж, я пералічыў толькі галоўныя вашы канцэрты, пан музыка. Вас узялі ў 28-м і далі 6 гадоў толькі таму, што не змаглі даказаць астатнія вашыя подзвігі. Што вам трэба? O współpracę. Супрацоўніцтва. Mamy kilka У нас ёсць некалькі шыкоўных To ідэй. na zdrowie. Будзьма pańskie. за вас. Pan za mnie nie pije? Вы з намі не п'яце? No tak. Ну-то, пакажы пану. Wzięliście mnie Вы мяне з кімсьці za kogoś пераблыталі. innego. Wie pan, co Вы ведаеце, што гэта такое? To jest tłumik. Глушыце. Dogadamy się, czy on ma dokręcić Мы з вамі do tego дамовімся rewolwer. ці дадаць да яго рэвальвер. A wiecie, co to jest? А вы ведаеце, што гэта такое? To jest ustnik. Гэта мыштук. Co? Што? Od trąbki. Ад трубы. Якой яшчэ трубы? Jestem muzykiem. Я музыка. Dobra. Добра. Jakby się pan Калі пан захоча сыграць з намі chciał z разам, nami zagrać, то мы ў майстэрні на byśmy Акопавай postać na вуліцы. Okopowej. Blacharka, wulkanizacja. Там бляхарня, вулканізацыя і ўсё такое. Otwierał pan kasy bez Вы narzędzi. ўскрывалі bez сейфы pomysłu. без інструменту на Jakie слых. kasy? Якія сейфы? Усё, хопіць. Max! Мокс, Max! пайшлі. No i co? Co? Ну і што? Што? Ostatni raz. Апошні раз, твая была ідэя. Гэта не ён. Coś z nim zrobić. Трэба з ім нешта рабіць. Што? Cholera, trzeba go odwieźć. Халера яго бяры, трэба назад Trzeba go весці. będzie odwieźć. Вядома, што трэба. Żeby go podjęło. Каб ён праваліўся. Мне патрэбен нумар. Выбачайце, пан, але
Сардэчна запрашаем. Witaj. Вітаю. Nic się nie zmieniło. Ты зусім не змяніўся. Można? Можна? Табе што, не цікава, што там унутры? Я б хацеў, каб ты паглядзеў на гэтую сітуацыю з дзелавога пункта гледжання, а не з асабістага. Урэшце рэшт, мы абодва бізнесмены. А ты не думаў, што стала, калі б я на судзе распавёў, што ты мой саўдзельнік? Нічога б не było, гэта быў не саўдзел. To nie był współudział. Звычайная правакацыя. Бачыш, які я з табой шчыры. Памятаеш тую маю справу з фальшывымі аблігацыямі? Крымінальная паліцыя атрымала мяне на кручку. Адзін камісар невядома адкуль даведаўся аб нашых з табой сувязях і стаў мяне шантажаваць. Мяне прымусілі падстроіць рабаванне і завабіць цябе ў пастку. Злавіць Квінта на месцы злачынства – гэта быў подзвіг. Цябе вывучаюць у паліцэйскай школе. Нялёгка мне было гэта зрабіць. Мы ж з табой былі сябрамі. Зразумей, Квінта. Зразумей, калі б я сеў, для мяне гэта быў бы гамон. To dla mnie koniec wszystkiego. Канец кар'еры, здароўю, усяму. A ty? А ў цябе і так была цвёрдая рэпутацыя. Гэта жорстка, жорстка, але менавіта так і ты разважаў. Rozmowałem. Мінулае выправіць немагчыма. Але гэтыя грошы могуць забяспечыць табе будучыню. 45 тысяч злотых. 5000 złotych polskich. Глядзі, 45 тысяч. У 2 разы больш, чым ты ўзяў бы тады. Я праседзеў 2196 дзён. Атрымліваецца 20 злотых за адзін дзень. Як танна ты мяне ацаніў? А я думаю, ўсё чэсна. Паслухай, на працягу ўсіх 6 гадоў я не мог як след спаць за гэтай справы. Цяпер я хачу ўсё ўладзіць па справядлівасці. Я скончыў з тым, што было. Co było? Skończyłem. Я прыстойны чалавек. Магу сабе гэта дазволіць, таму што ў мяне ёсць грошы. Bo mam pieniądze. Ты прыстойны чалавек? W celi cały czas Як я ў камеры мару аб гэтай хвіліне. ładnieś to
Добре ти все обставив. Ale dzisiaj Холера тебе побери. Добре. niech będzie, że jesteśmy... Будем лічити, що ми квіти. Miałeś prawo. Все нормально, я не кривдую. Gdybyś miał jakieś kłopoty, Калі будуть якія праблемы, wal jak... заходь до мяне. Lepiej nie zostawię mi Не варта даваць мне адрес. Rozumiem aluzję, Намек ale зразумеў, але нічога ў цябе не атрымаецца. Мой банк табе не ўзяць. Ucho od śledzia. Вуха ад селяца. Ты ж ведаеш, я ў сваёй справе, як рыба ў вадзе. No to co? Tak jak Ну дык powiedziałeś, што, як jesteśmy ты сам kwitami, no. сказаў, мы з тобой квіты, квінта. Straciłbyś tylko czas. Не марнуй дарма час. Вуха Ucho ад od селяца. śledzia. Учора ў мяне быў зашпілены. У яго ёсць дзялюга на прыкмеце. Шукае кампаньёнаў. Калі б я ведаў загадзя, парэкамендаваў бы яму цябе. Не ведаў, што ты выйшаў. Ну дык што, тэлефанаваць яму? Дамовіцца? Слухай, там ніякай рызыкі. Колькі? Можна падняць 250. Я пра твою машыну. Для цябе 4. Ты мяне разумееш? Тармазы гідраўлічныя. Шпуля, я купіў у цябе машыну. Чаго ты яшчэ хочаш, каб ты падумаў? Апошнія 6 гадоў я толькі гэта і рабіў. Że już mi się nie Я зразумеў, што больш не хачу гэтым займацца. Відаць, табе разам з валасамі яшчэ нешта адцяпалі. Ну дык што, пойдзеш? Пан шэф, зараз. Што мне сказаць зашпіленаму? się rozpiął. Каб ён расшпіліўся. Цябе ўжо выпусцілі? Тадеуш дома? Не. Магу я пачакаць? Я прыйшоў, бо Тадеуш мне пісаў. Tadeusz do mnie pisał. Пісаў табе? Навошта? Калі ён вернецца? Тадеуш памёр. Што? Ты не зразумеў, ён памёр. Як гэта здарылася? Чаму гэта цябе хвалюе? Тадеуш мой сябар. Быў. Быў тваім сябрам. І гэта я ўвогуле не магу зразумець. З той пары, як я даведалася, хто ты ёсць на самой справе, што здарылася з Тадеушам? Божухна. Тадеуш ён вырашыў пакласці ўсе нашы грошы
пад працэнты ў банк. 19 тысяч злотых. 19 tysięcy. А калі ён вяртаўся дадому, на яго напалі і моцна збілі. Адабралі квітанцыю. Тадeusz не мог атрымаць гэтыя грошы, таму што рахунак быў адкрыты на прад'яўніка. Які гэта быў банк? Не ведаю. Nie wiem. На наступны дзень ён выкінуўся з акна. Z okna. Паліцыя вырашыла, што гэта самагубства. Тадeusz, самагубства? Трымай. Robię to. Я ведаю, Тадeusz хацеў бы, каб я так зрабіла. Паслухай, Квінта, скажы мне. Тадeusz таксама быў такім, як ты. Можаш быць спакойная. Не быў. Ну, а цяпер ідзі. Ідзі. Квінта, за мной ходзіць па пятах, таму я табе і пішу. Я ведаю, Крамер забіўся ўладальнікам банка. Доказы знойдзеш у шырэтэццы ў хаце. Тадeusz. Банк Крамера. To jest kolor? Па-твойму, ты ўсё зрабіў? Хіба гэта той колер? Kwiprokwo. Гэта халтура. Трэба было мацней прыварваць. Прыварваць? Klepnij się w ten niedotarty Jolopень. łeb, Fajo. Што?
Гэта, па-твойму, рамонт? Калі шэф гэта ўбачыць, ён нас 7 скур здзярэ. 7 скур здзярэ? А хто яе ляснуў, халера? A kto go Хто яе ляснуў? Апошні раз ты сидзеў за стырном. Ostatni raz za kierownicę! Апошні раз боўдзіла. Ostatni raz! Kurde, bala. Каб мяне чэрці дралі. Widziałeś? Глядзі-ка. Pan muzyk. Пан музыка, каб мяне ліхаманка. Ale się pan odpicował. Вы як малады перад вянчаннем. Па-першае, прадайце маю машыну. 5000 сёння. Po drugie, Па-другое, знайдзіце апошні адрес датчаніна. adres to jutro, pojutrze. Гэта заўтра. А паслязаўтра сустракаемся ў 2 гадзіны ля брамы на смутнай вуліцы. Może ja bym... А можа я ніякіх уласных ідэй. Własnych pomysłów. Гэта па-трэцяе. Po trzecie, A jak pan tu wszedł? А што наконт навару? Не пакрыўджу. Paczka do pana. Вам пакет, пан прэзідэнт. Паглядзіце, што там. Forsa, panie prezesie. Грошы, пан прэзідэнт? 45 tysięcy. 45 тысяч? Так, а адкуль вы ведаеце? O, tu coś jest jeszcze. Тут яшчэ нешта. Тадеуш Рыхлінскі. Co grał razem Гэта не той Рыхлінскі, што граў з Квінта ў адным аркестры. Tak, tak, 26. Рыхлінскі, сапраўды, 26-27 у нейкім кабарэ. Вы не маглі высветліць гэта раней. Паклічце да мяне Крампіча. Слухаюся, пан. Witam. Добрый дзень. Nie ma... Для іншых я знік як вецер. Proszę bardzo. Прашу. Może cygaro? Можа, цыгару? Не чапайце яго, не трэба. Прашу вас. Не. Не, гэта не сапраўдны. Як это не сапраўдны? У нас ёсць усе фотокарткі. Гэта сапраўдны браўнінг. Спыніцеся, вы што не бачыце, што гэта не той пісталет? Зусім не той пісталет. Прашу вам мне не ўказваць, як я магу граць праўдападобна. З гэтай пукалкай яна псуе ўвесь настрой. Настрой. Я не бачу вашага страху. Дзе ён, калега? Ваша ігра зусім слабая, як першы лёд на рацэ. Слабая. Пан рэжысёр, гэта ўсё рэквізітарска вінаватыя? Што яны нам далі, абы што? Я не магу з гэтай цацкай граць гэтую сцэну так, як з сапраўдным рэвальверам. Што застаўлены да акцёраў? Добра. Прашу прынесці сапраўдны. Для пана Турвіда. 10 хвілін перапынак. Дзякуй. Што вам патрэбна? Дзе ваш слюсар? Які слюсар? Пан Квінта хацеў бы замовіць пілкі. Што? Пілкі? Не разумею вас. Вы ведаеце пана датчаніна? Пан датчанін прадаў наш тэатр 4 гады таму. Гэта быў такі талент. Але аднойчы нехта падстрэліў яго. Думаю, ён спалохаўся. Мы ведаеце, хто дапаможа яго знайсці? Хадзілі чуткі, што ён купіў кінатэатр на Лепскай. Пан датчанін, так, быў тут такі. Але ён прадаў кінатэатр 2 гады таму. А дзе можна яго зараз знайсці? Не ведаю, я проста прадаю квіткі. Няхай панове распытаюць у акцёра, яны былі ў добрых стасунках. Мы б вельмі хацелі пагаварыць з панам датчанінам. Датчанін мне невядомы чалавек з такім імем. Дзіўна, а нам вядома, што ён быў вашым сябрам. Не памятаю такога. Можа, яго звалі па-іншаму? Мо гэта асвяжыць вашу памяць? З ёй усё ў парадку. Што ж вы не памятаеце сваіх сяброў, пан? Што вам яшчэ трэба? Альбо заходзьце ў залу, альбо валіце адсюль. Да пабачэння.
Моє шанування. Jest tak. Датчанін продав тэатр 4 гады таму і купіў кіно. Прадаў яго 2 гады таму. Цяпер у яго нейкая новая цацка. Але калі ён чалавек паслядоўны, то сёлета мусіць яе прадаць. Я прагледзеў аб'явы. Вось, напрыклад. Тэрмінова прадам панараму «Чароўны ліхтар». O, tam na górze, gdyby pan zechciał. Сённяшняе? Так, глядзіце зверху. Gramy dziś z Wiktorią. Цікава, сёння мы гуляем з Вікторыяй. Ale nie ma co Няма gadać, чаго лавіць. Мы ў Берліне прадулі 0-3. 0-3. Mamy szans. А ніякіх шансаў. Kto wie? Хто ведае? Było, panie sędzio! Ja, es kommt. Elfmeterball. Es schießt mit Obermannes. Tor, ein Tor. Die Viktoria Berlin hat gewonnen. Lutsch hat verloren. Deutschland hat gewonnen. Źle się dzieje. Нешта неладнае дзеецца ў дацкім каралеўстве. Квінта на свежым паветры. Прыемна бачыць. Ты памужнеў, цябе цяжка пазнаць, Trudno cię а цябе znaleźć. цяжка знайсці. Многа хто хоча мяне знайсці. Na szczęście На шчасце, свае звычкі ты мяняеш радзей, чым адрасы. Ну, пра гэта ведаюць немногія. Jak ja. Як я, як ты. Колькі ж гадоў? 4? 6. 6. Der Ball ist und bleibt in deutschen Händen. Die Hohlversuche zwei im Augenblick wieder. Es ist wieder der Kohl. Przejdzie się ze mną do banku. Пашпацыруем разам да банка і назад. Мы давно не бачыліся, таму ты і не ведаеш. Czego? Пра што? Я завязаў. Ja też, ale to Я nie таксама, але гэта незвычайны нумар. Колькі думаеш падняць? wszystko. Усё. Пытаюся з чыстай цікаўнасці. Гэта не для мяне. З узростам зніжаецца патрэбнасць у грошах, але расце попыт на спакой. Выбачай, Квінта, але ты размаўляеш з пенсіянерам. Duńczyk, ja muszę Датчанін, я мушу гэта зрабіць. З табой. Давай сам, сам. Гэта не каманда, зборышча аматараў. Ні халеру ў іх не атрымаецца. Bolek, poczekaj! Ён п'яны. П'яны. Пайшлі, зараз паліцыя набяжыць. Хутчэй, пайшлі. Прашу прабачэння, прапусціце. O Jezus Maria! Адыдзіце, адыдзіце. На стадыёне ў цябе быў такі твар, нібыта гэта ў цябе стралялі. Nie powiem nie. Усё магчыма. Masz jakieś tarapaty? У цябе непрыемнасці? Gustaw Kramer, Густаў Крамер, банк і акцыянернае таварыства. kredytowa. Вуліца Крэдытная 6. Czekaj no. Той самы Крамер, што некалі Ten sam здаў Kramer, цябе który паліцыі? kiedyś pomógł policji, żeby cię capnęła? Ten sam. Той самы. Teraz А яшчэ ён абарбаваў майго przyjacielowi сябра і дапамог яму przenieść się адправіцца на той tamten свет. świat, Zabierając mu wszystkie pieniądze. А, разумею. A co tam І што ў цябе за ідэя? Wabank. Ва-банк. А без метафор? Памятаеш справу Швандорскага ў Кракаве ў 24-м? Jasne. Вядома ж, выдатная была задумка. Tylko, że mój... Толькі не атрымалася. Mnie А ў мяне атрымаецца. Czekaj no. Пачакай, Густаў Крамер? No to przecież... Дык ён жа разбіраецца ў сігналізацыях, працаваў у банку касірам. 3 гады, яшчэ як разбіраецца.
Nie możesz się mścić А ты na не kimś можаш innym? адпомсціць каму-небудзь Przecież to іншаму? cwania. Гэта ж хіт і жучара. W ogóle ma jakieś słabe... У яго ёсць хоць якія слабыя месцы? Так. Do tego numeru Каб твой план спрацаваў, патрэбна яшчэ двое. Яны ёсць. Я іх ведаю? Не. Што рабілі? Аднаго разу абчысцілі ювеліра. Ale mają Салагі dużo zabawy. зялёныя, але з агнём у вачах. Bardzo dobrze. Бо не сядзелі яшчэ, і гэта вельмі добра. Нам не варта занадта Wejść свяціцца. do środka. А якая мая задача? Прабрацца ўнутр. Астатняя ўжо мая справа. Facet, co się Ага, nazywa два na зубры armacie, і два блазнякі з агнём у szef вачах. powiedziarzy z zapałem. А я, значыць, павінен прайсці з мячом праз усё поле і даць табе пас. А ты толькі падставіш нагу, так? Вельмі цікава задумаў. A bez... А без метафор? Musiałbym być ciężko Трэба быць uporny. адбітым на ўсю галаву, каб пагадзіцца на такое. Але гэта дзялюга мне чамусьці падабаецца. Obejrzyj. Давай паглядзім. Ostatnia szansa. Апошні шанец. Wkrótce Ідзі sprzedaję to паглядзі. pudło. Następny będę wiesz. Ведаеш, апошнім часам я нешта дрэнна сябе адчуваю. Праверце справаздачу яшчэ раз. Добра. Duże uprzejmie. Я магу дапамагчы пану? Не, дзякуй. Przepraszam pana, pani Прашу прабачэння, пан прэзідэнт. Адзін з касіраў кажа, што гэты чалавек сёння быў у нас. był dzisiaj u nas rano. Duńczyk Датчанін, а я ўжо і забыў пра яго існаванне. od kilku lat Столькі гадоў пра яго ні слыху, ні дыху. założył sobie konto. Ён паклаў грошы на рахунак у нашым банку. Можа, проста пачаў адкладваць грошы? Можа быць.
Musicie się Даведайцеся, дзе ён жыве, і сачыце за ім. Не зразумеў? Że jak? З кім сустракаецца, дзе вячэря. Трэба ведаць усё. Tak jest. Dobra, to jedziemy. Добра, зробім. Едзем? Гэта Крампіч, чалавек Крамера. Gość od mokrej roboty. Спец па брудных справах. Lat w Legii Cudzoziemskiej. 7 гадоў у замежным легіёне. Забіў больш людзей, чым ты дранікаў з'еў. Гэта банк, ён на другім паверсе. Niżej jest restauracja. Ніжэй рэстаран, ён працуе той час, калі банк ужо зачынены. Na parasol Зверху też nie таксама dawany. мёртвы нумар, прыватныя Prywatne кватэры. mieszkania. No, Копіце koniec, ж, goście. залазьце сюды. Ale najtrudniejsza Самае складанае sprawa- гэта сігналізацыя. На жаль, у іх самая надзейная, Niestety mają швейцарская, najlepszą, цыглера. jaka istnieje, szwajcarskiego cyglera. А ці можна яе W razie заблакаваць? alarmu blokuje wszystkie wyjścia. Любую можна, толькі нам давядзецца дзейнічаць без рэпетыцыі. Уявім, што мне гэта ўдасца, але для гэтага я павінен патрапіць унутр. Але ўсе ўваходы пад контролем той жа сігналізацыі. Każda się da. Атрымліваецца замкнёнае кола. Razem. Ale nawet jeżeli Каб яе uda mi się заблакаваць, я павінен złamać быць ten унутры. system, to po to, żeby go А як zablokować, патрапіць muszę унутр, wejść калі w ўсё środek, заблакавана? a wszystkie wejścia są pod osłoną instalacji. Прасцей чорнага ката знайсці ў маладзюковую ноч. Эўрака, залятаем дзёрзка сярод белага дня. Прыстаўляем касірам рэвальверы да жыватоў і забіраем усе грошы. Квінта, што ён пляце? Не слухай яго. Abym zapomniał o dwóch strażnikach. Амаль забыў пра двух вартаўнікоў, якія змяняюць адзін аднаго 4 разы на суткі. Значыць, у нас ёсць па меншай меры 6 гадзін? Малайчына, давай дзённік, 5. Але мы не можам патрапіць унутр. Ніякіх шансаў? Амаль ніякіх. Амаль? No jest Ну, jedna. ёсць адзін. Inaczej Інакш я не стаў бы мянціць sobie языком. nadarem nie języka. Przyjrzyjcie się. Зверніце на гэты план. No co? Ну, што вы бачыце? Праз дах? Вентыляцыя. Трасца, вентыляцыя. Выбачайце, калі ласка, вы не маглі патэлефанаваць майму тату. Zepsuł mi У się. мяне машына зламалася. Вядома, магу. Але навошта турбаваць тату? Niepokoić papę. Ja się Я też магу вам znam na дапамагчы. Цудоўна. Ja kompletnie nie mam. Бо я зусім нічога не разумею ў рамонце машын. tym. Ma pani У вас ёсць інструменты? Так. No, Ну, за працу. Czy to coś poważnego? Штосьці сур'ёзнае? Пакуль не ведаю. Jeszcze nie wiem. Jak pani na imię? Як вас завуць? Natalia. Наталля? Pobrudziła się Вы запэцкалі свой тварык. O, wyżej, na nos. Вышэй, O, вышэй, tak. ваш мілы носік. Выключы ты гэту прыблуду. Чаго чакаеш? Выключай гэтую поскудзь.
Халера. Сапраўды швейцарская. Ty sukol, ty. Польская вынаходка. Усё зразумела, ці мне нешта трэба паўтарыць. Усё зразумела. Ну дык за справу, і заўтра пільна сачыце за крамерам. Uważamy na niego. Мы сочым за ім уже цэлы тыдзень, можаце не хвалявацца. Убачымся заўтра. Да заўтра. Nie chciałem mówić, Не хацеў казаць пра тваіх блазнах, ale czy але няўжо крамер не здагадваецца, што мы рыем яму яму. Я даў яму гэта зразумець, каб яму было больш балюча. Але навошта? Nie mówię ci, że jesteś Я не кажу, што ты няўдачнік, але апошнім часам табе не шанцавала. Dlatego wziąłem ciebie. Вось чаму я запрасіў цябе, бо я не ведаю другога такога шчасліўчыка. był mój brat. Другім быў мой брат, толькі ён патануў, калі яму было 3 гады. Na wszelki wypadek На всякі выпадак пераязджай з гэтага гатэля. Вельмі шмат людзей ведае, што ты там жывеш. Калі захочуць мяне знайсці, знойдуць. Тут нічога не паробіш. У цябе ёсць чым абараніцца? Мне кепская цацка. І вось гэта вазьмі. Можа спатрэбіцца. Калі ўсё трымаецца, нап'юся, як дзед на кірмашы. А зараз наш апошні партнёр. ostatni wspólnik. Зараз. Blokuje szwajcarską instalację Вось, блакуе швейцарскую сістэму цыглера. Гэта жалязяка? Цыглеры звар'яцелі б, калі б даведаліся пра гэта. Grajcie coś beze mnie. Грайце без мяне. Przepraszam, że cię... Выбачай, што запрасіў цябе сюды. Zawsze lubiłam tu przychodzić. Я заўсёды любіла тут бываць, ты ж ведаеш. Zacząłeś pracować. Вярнуўся да былой працы? Dziękuję ci, żeś przyszedł. Дзякуй, што прыйшла. Napijesz się czegoś? Можа, вып'еш што-небудзь? Не, дзякуй. Koktajl i to, co zawsze. Коктейль і як звычайна. Tak się składa, że znam... Так склалася, што я добра ведаю пракурора і некалькіх афіцэраў паліцыі. Obiecali zająć Яны się sprawą, паабяцалі, tak што зоймацца справай Тадэўша. jak będzie trzeba. Пры неабходнасці Śledztwo. адновяць следства. I się okazało, że... Калі высветліцца, што Тадэўшу нехта дапамог w tym у samobójstwie. ягоным самагубстве, Otrzymasz odszkodowanie. ты атрымаеш Tadeusz był кампенсацыю. wysoko Не, ubezpieczony na życie. Тадэвыш быў застрахаваны на буйную суму. Te Я pieniądze ведаю, ci грошы panu табе яго не zwrócą, заменяць, ale, no, należą але ci яны się. належаць табе. Dlaczego to wszystko robisz? Чаму ты ўсё гэта робіш, Квінта?
Nie wierzę w samobójstwo. Я не веру в самагубства Тадэуша. Jestem ci wdzięczna. Я вельмі табе ўдзячная. Няма за што. Dziękuję. Дзякуй. Zostań. Шчасліва. У мяне да вас просьба, калі нехта будзе пра мяне распытваць, я ўвесь вечар граў з вамі. Wieczorem grałem tutaj z wami. Дамовіліся? Ружы, калі ласка. Дзякуй, рэшта не трэба. Сёння выйшаў на 3 гадзіны раней. Мяне гэта не здзіўляе. Jestem nieprzyzwoita. Вы неймаверна пунктуальны. Гэта моя прафесійная рыса. Szampan. Шампанскае, з якой нагоды? Już tydzień. Мы пазнаёміліся тыдзень таму. Гэта трэба адсвяткаваць. Bardzo Выбачайце, што вам прыйшлося пачакаць. Мне трэба было перапрануцца. Як вам тут падабаецца? Жахліва. Гэта найбольш адпаведнае слово. Гэта кватэра майго таты. Mieszkam tutaj, jak on Я wyjeżdża жыву w тут, калі ён interesach. ад'язджае па справах. Сядайце, калі ласка. Што, прабачце? Proszę? Памятаеце нашу дамову? Вы хацелі дапамагчы Pamiętam мне з naszą нямецкай. umowę. Miał mi pomagać pan w niemieckim. Ach, A, ja, natürlich, ich habe vergessen. Przepraszam, zapomniałem. Kawę? Кава, гарбата? Най, не, дзякуй. Шампанскае. Ja. Pani Natalio. Пані Наталя, хто гэта? Гэта мой тата. Firma Хто вам больш Maszynownictwa падабаецца, Niemieckiej Пясецкі ці Polski, Сянкевіч? to pani papa? Вядома, Пясецкі. Вы мяне бянтэжыце, вы такі жартаўнік. Naprawdę, pan jak coś powie. No, ma się to У мяне polskie выдатнае humoru, пачуццё гумару, pani пані Natalia. Наталля. Chyba mi nie pasuje. Ten nasz Здаецца, гэтыя каралі мне не пасуюць. Што вы, вельмі прыгожа. Вы не дапаможаце мне іх расшпіліць? Канешне, з вялікім задавальненнем. Нешта не дам рады. Trzeba mocno przycisnąć. Трэба мацней націснуць. Так, сапраўды. Thanks. Густаў, не спяшайцеся. Sama Bazilka. Так, сапраўды, памалу едзеш, больш праедзеш. Ты куды?
А я вас не познал, значит, с богатым буду. Шкоді będę bogaty. No to А teraz po теперь kwintę. бежи за Квинтой. Panu się gdzieś... Кудысьці спяшаецеся, мне здаецца, што ўжо ўсё роўна не паспееце. Mamy rozkaz... Паліцыя, у нас загад даставіць вас у аддзяленне. Чаму менавіта мяне? Panie Quinto, Пан Квінта, вас можна браць толькі за адно ваше прозвішча. Па-мойму, вы не маеце права. mamy... Маем на 48 гадзін каго заўгодна. Калі, канешне, вы не дэпутат Сейма. Proszę. Калі ласка. Не спи. Ну что, няма Квинта? To nie ma przecież ja Як ustroję гэта няма? Я ўжо дзіркі прасвярліў. Co robimy? Што будзем рабіць? Што рабіць? Чакаць. Albo nam tu źle. Што нам кепска тут? Co się z nim mogło stać? Што з ім магло здарыцца? A ty jak jesteś А ты што ubrany, разадзеўся як калядная елка? Тут дах, а не вясковы кірмаш.
Добрый вечер, пан Квинта. Выбачайте, что вам пришлось почекать. Proszę siadać. Сядайте. A wie pan, ja wówczas... Ведаеце, я тады адкруціў ножкі ва ўсіх сталовых крэслаў, а грошы былі толькі A ў адной. forsza była tylko w jednej. No ale do rzeczy. Бліжэй да справы. Dziwi się pan na Вы, to, мусіць, dlaczego здзівіліся, калі мы вас сюды wezwaliśmy запрасілі. pana tutaj. Otóż wczoraj, Дык вось, ноччу wieczorem абрабавалі było вілу włamanie адваката Валенты. w biurach Таму мы вас mecenasa і патурбавалі. Walenty. I dlatego Мы, pozwólcie, натуральна, żeby pana правяраем niepokoić. усіх кандыдатаў. To rutynowe sprawdzenie, zaczynamy jak zwykle od pieca, a pan jest А вы як звычайна, нумар адзін. numer 1. Zna go pan? Вы яго ведаеце? To mecenas Гэта Walenta. адвакат Валента? Pan raczy Жартуеце? żartować. To Adam Гэта Szpul, Адам Шпульскі, вядомы як Szpulą. Шпуля. Sprzedaje samochód. Прадае аўтамабілі. Не ведаю такога. No dobra. A tego? А гэтага? Też nie. Таксама не. To Bertrand Не, Mankiewicz, гэта Бернард Малькевіч. bardziej znany jako spięty. Больш вядома як зашпілены. No trudno. Не ведаю. Ну што W ж, każdym ва ўсякім razie разе pan вам ma пашанцавала. szczęście, te zrobili oni. Валенту абрабавалі яны, а не вы. Złapali ich z Іх Madelami схапілі w з уловам, momencie, калі kiedy вас badali везлі tutaj. сюды. На гэты раз вам пашанцавала. To raczej panu się nie uda. Хутчэй, гэта вам не пашанцавала, але вы сапсавалі мне вечар. To są konsekwencje. Это ўсё вынік вашага слаўнага мінулага. Але, магчыма, я магу вам чымсьці дапамагчы, zanim перш чым мы сустрэнемся тут зноў. 6 гадзін, што будзем рабіць? Мы мусілі былі пачаць яшчэ паўгадзіны таму, каб паспець. Дык што, сыходзім? Чорт бы пабраў гэтыя дзіркі, яны ж адразу сцямяць, што да чаго. Шкада, вельмі шкада. Добра, пайшлі, няма чаго тут лавіць, а то яшчэ заўважыць хто. Паліцыя! Паліцыя! Я ўжо за намі. Co robimy? Што рабіць, бяжым? Не, будзем тут. stoimy. Квінта, Квінта! Wiedziałem, Я że jak ведаю, што żyje, ён to прыйдзе. A, nieźle nas pan Якой халеры, што здарылася? Co się stało? Я праспаў. Tu.
wycofam. O. A to ja ci koniem gardę. Masz to. Jakie gardę, zobacz o. Pianeczek do przodu. A cholera, co ja widzisz? Co to nie. Słyszałeś? Ты гэта чуў? Чуў што? No właśnie nie wiem. Нават не ведаю. A co tu? Ды хто тут можа быць? A ja to... А я вось пайду. Так. А я так. Strzeżonego Pan Bóg Хто сцеражэцца, таго і Бог сцеражэ. Олег, кінь дурное, гэта ўнізе ў рэстаране граюць. Занято. Прабачце. Олег, твой ход. Teraz gramy. Ты ж не чапаў гэтую жалязяку? Яшчэ чаго, я ж не ёлупень. Ужо можна? Можна. Як вы гэта зрабілі? Трэба было глядзець. Пакуйце.
Наталля, якая гэта карта? Званковы валет. Brawo. Брава, а Ręką i цяпер mamy. Masakra. званковы туз. Pocieramy ręką І i яшчэ Jaka ty якая ж вы разумная. tak nic. Больш за ўсё люблю ў жанчыне розум. Густав, будьце джентльменам. Добра, буду. Wszystko zabraliście? Ну што, ўсё забралі? Забралі ўсё без астатку. Dowiemy się. Добра, вось пацеха будзе раніцай. А гэта што? Дзе? Nie ma żadnych śladów, panie. Адбіткаў няма, пан камісар. Праверце вось гэта. I co, inżynierze? Ну што, пан інжынер, вельмі складаная сістэма. Тут праходзіць ток і всякае парушэнне кантактаў выклікае сігнал трывогі. Каб сігнала не было, неабходна заблакаваць датчыкі. To musiałby być Для гэтага патрэбен размыкальнік. w takim kształcie. Прыблізна вось такой формы. Panie komisarzu. Прабачце, пан камісар. Znaleźliśmy odciski. На гэтай пласцінцы мы выявілі адбіткі пальцаў. Я зафіксаваў іх і еду ў аддзяленне. Хвіліначку, вазьміце спачатку адбіткі ва ўсіх супрацоўнікаў банка. Няхай хто іншы пакорпаецца ў крататэц. Слухайся, пан камісар. А гэта жалезяка можа быць размыкальнікам? Tak. Можа. Tak, spokojnie. Спакойна, не нервуйцеся. Pan mi nie pomaga. Не трэба дапамагаць, мы ўсё зробім самі. А я і не дапамагаю. Бачыце, ваш калега спакойны. Ён не баяўся. Panie komisarzu? Пан камісар, прыехаў ладальнік, пан Кракен. Крамер. Komisarz przy... Камісар Пшыгода з крымінальнай паліцыі. No, to jedyna pociecha. Пшыгода, добра хоць тое, што следства ў вашых руках.
Значыць, гэтыя два боўдзіла дзяжурылі сёння ўноччу. Так, пан прэзідэнт, звольніць. Колькі было ў сейфе? 585 тысяч гатоўкай і яшчэ каштоўныя паперы. Але як яны сюды патрапілі? Гэта ж немагчыма. Сістэма сігналізацыі бездакорная, звонку яе выключае, кантралюе паліцыя. Яны праніклі праз вентыляцыйную шахту рэстарана, які знаходзіцца пад банкам. Шахта. А я пра яе не падумаў, чорт бы яе пабраў. Ale jak można... Але як яны здолелі адключыць сігналізацыю, пан камісар? Гэтай пласцінкай. Oto firma. Значыць, фірма Циглер заплаціць мне кампенсацыю. Трэба скрыць усе нашы растраты. Выбачайце, але без наяўных на гэта трэба 2 дні, не менш. Трэба зрабіць. Czy mógłby pan otworzyć sejf? Выбачайце, а вы не маглі б адчыніць сейф? Адчыніць, але ж яго ўжо ўскрылі. Але вы маглі б? Канешне, магу. Дзе ляжалі гэтыя паўмільёна? На ніжніх палецах ляжалі каштоўныя паперы, а на 2 верхніх стосы банкнотаў. Так, дайце закурыць. Адчыніце другую палову. Вось бачыце, праз гэтую адтуліну можна ўзяць грошы толькі з сярэдняй паліцы. Tylko ze środkowej półki. Верхняя недаступная, нават рука да яе не дацягваецца. А дзе ж грошы? Wiesz, więc są te pieniądze. Вось я і мяркую, што сейф адчынілі нармальна. Przypuszczam, że kasa została І толькі потым разрэзалі, каб заблытаць сляды. z zamka. Dopiero potem rozpruta dla zmylenia śladów. Але ж гэта не мае сэнсу, навошта марнаваць столькі сіл? Zadawać tyle trudno, panie. Aha, Напрыклад, каб інсцэнізаваць узлом. Інсцэнізаваць? Pozorować? Пан камісар хоча сказаць, што гэта зрабіў нехта са сваіх? Я сказаў, напрыклад. Ва всякім разе мы мусім узяць адбіткі пальцаў ва ўсіх вашых супрацоўнікаў, пачынаючы з ахоўнікаў, заканчваючы вамі, пан Крамер. skończywszy na panu, panie Kramer. Мною, дык можа, гэта я самі зрабіў? To ja sam zrobiłem, co? Можа, пан Ставіцкі скраў мае грошы? Якая ўдача, што следства вядзеце менавіта вы, пан камісар. Я шчаслівы, я ў захапленні. Добрый дзень, ёсць дома хто-небудзь з дарослых? Добрый дзень. Пані, у чым справа? To ja. Пані Ванда Рыхлінска? Так. Я прынёс вам грошы. Можна ўвайсці? Dzień dobry pani. Добрый дзень, пані. Добрый дзень, праходзьце. Proszę pani, tu jest Тут для вас 20 тысяч злотых. Калі ласка, пералічыце іх. przeliczyć. Nie, to jakaś pomyłka. Гэта нейкая памылка, я не разумею, адкуль столькі грошай. Ja nie mogę tego Я не przyjąć. магу іх узяць, яны не мае. Chyba nie chodzi o mnie. Ależ tak, to na pewno. Безумоўна, вашы. Не, не. Krzysiu, idź pobaw się do pokoju. Ідзі ў свой пакой. To niemożliwe, proszę pana. Гэта немагчыма. Widzi pani, Выявілася, што прэзідэнт банка, у які ваш муж паклаў грошы, аказаўся аферыстам. На шчасце, гэтым заняліся мы, і зараз вяртаем грошы ўсім, каго ён ашукаў. Gotówkę wszystkim poszkodowanym. Czy Калі ласка, вы з паліцыі? Raczej Хутчэй сістэмы правасуддзя. Proszę pokwitować. Калі ласка, распішыцеся. Гэта немагчыма. Proszę pana, ja nie Прабачце mogę мяне, але я не магу гэта паверыць. Ja nie wiem, jak mam pana. Не ведаю, як вам аддзячыць. Гэта залішне, мы проста робім сваю працу. Калі ласка. Tu? Тут? Так, так. Proszę pana, Выбачайце, калі ласка, але czy pan działa w... вы ніяк не звязаны з панам Квінта? Kwinto, Квінта, Квінта. to Czy on wybacz, przysłał... Гэта ён вас даслаў? wybacz pani, ale Прашу прабачэння, я ніколі не чуў гэтага прозвішча. może pracuje w innym Можа, ён oddziale. працуе ў іншым аддзеле? Dziękuję. Дзякуй, дзякуй вам. Do widzenia. Да пабачэння. O, to bardzo ważne. Гэта вельмі важна. Moje szanowanie pani.
Моя павага. Dziękuję. Дякуй. Po odliczeniu kosztów... За улікам накладных выдаткаў кожнаму выйшла па 20 тысяч. Tak, no za dużo to nie jest. A sobie? Ну, не вельмі многа. А сабе? Сваю долю я ўжо забраў. A w życiu nie brali... Упершыню ў жыцці прымаў удзел у такім ідыёцкім налёце. Mamy jeszcze jakieś У zobowiązania? нас яшчэ засталіся абавязацельствы? Płaciliśmy wszystkich. Не, мы выплацілі ўсё па спісу да апошняга гроша. Былі б у мяне гэтыя грошы месяц таму, паехаў бы ў Рым Miesiąc wcześniej... на чэмпіянат свету па футболе. Na mistrzostwa... Трасца, як я люблю гэтую гульню. Jedziesz... Паедзеш, калі там будзе гуляць Польшча. To musiałbym żyć jeszcze... Ага, давядзецца жыць яшчэ гадоў 40. Ну так жыві 100 гадоў. Вы дакладна ўзялі сваю долю? Kto prowadzi śledztwo? Хто вядзе следства? Камісар Прыгода. Komisarz Przygoda. Камісар Прыгода, гэта добра. Педант. Упарты як бык. Powinien już tam... Ужо павінен быць там. Musiał mieć pan szalenie ważny pomysł. У вас, мабыць, вельмі важная справа, калі вы дарвалі мяне да обеду. Właśnie Вы напалі на след? Менавіта таму я прыехаў. Выдатна, сядайце. Віскі? Не, дзякуй, мы, як кажуць, на службе. Тады будуць піць адзін. Pamięta pan tę Вы памятаеце гэту жалезяку? Pokazywał mi ją pan. Вы мне яе паказвалі, яна, здаецца, блакавала сістэму сігналізацыі. Znaleźliśmy na niej odciski Так і ёсць, мы знайшлі на ёй адбіткі пальцаў і нават устанавілі чые яны. Вы дзейнічаеце хутка як маланка. Будзьма. Niestety, panie Вялікі Kramer, дзякуй, але, на жаль, пан Крамер, гэта вашыя адбіткі. Kpi ze mnie? Вы здзекуецеся з мяне? Nigdy w życiu nie widziałem tej Я ніколі ў жыцці не бачыў гэтай клятай жалезякі, а тым больш не дакранаўся да яе. А можа, гэта не мае адбіткі? Дактыласкапія выключае магчымасць наяўнасці ідэнтычных адбіткаў розных людзей. Таму яна з'яўляецца важнай зброяй у барацьбе са злачынцамі. Што вы сабе дазваляеце? Вы пераходзіце ўсе межы. Ва што вы мяне ўблытваеце? Я падам на вас у суд за паклёп. У мяне да вас яшчэ адна справа. Пакуль мы вас тут чакалі, мае людзі абшукалі ваш дом. На якой падставе? Для гэтага трэба мець ордэр на ператрус, падпісаны пракурорам. Хто ваш начальнік? Хто? Proszę. Спакойна. Przypuszcza pan, że nie znam się na procedurze? Вы мяркуеце, што я не знаёмы з правіламі? Niech mi pan powie, czy zawsze pan trzyma pieniądze. Скажыце, вы заўсёды трымаеце грошы ў кошыку з бруднай бялізнай? Заўсёды? Tak, oczywiście. Zawsze. Так, натуральна, заўсёды. А мармелад і зубны парашок у шкарпэтках. No właśnie znaleźliśmy to u pana. Вось гэта мы знайшлі ў вас у кошыку з бруднай бялізнай. Wysypać. Высыпайце. No i zguba się znalazła. Добрая гара. Боже мой. Якая курва падкінула мне гэтыя грошы? Якая курва пердалёна? Пан мяне выклікаў? To nie do Пан rzeczy, камісар, bo miałbym навошта мне okradać рабаваць własny уласны банк? Jest parę przyczyn. Ёсць розныя прычыны. Па-першае, страхоўка, па-другое, крадзеж б'е больш па вашым кліентам, чым па вам. Zjawią się Калі яны прыйдуць па свае грошы, вы паціснеце плячыма і скажаце: «Дзе мне іх узяць? Мяне абрабавалі». Я магу вам паверыць, але пракурор паверыць матэрыялам следства. Гэта абсурд. Я багаты без таго, каб яшчэ і банкі рабаваць. Jest takie Ёсць такая прымаўка: той, у каго мільён, багацейшы за таго, у каго паўмільёна. ćwierćmiliona. А можа, нехта гэта зладзіў, каб мяне падставіць. Mówi panu coś Вам na знаёма Cywilną? прозвішча Квінта? Tak, 3 lat temu pan go nam Так, wystawił. 6 гадоў таму вы нам яго выдалі. Sądzi pan, że mógłby się Думаеце, у wstydzić? яго ёсць жаданне адпомсціць? Moje 30-letniej За маю karierze nie 30гадовую spotkałem кар'еру człowieka, я яшчэ ніколі не który сустракаў ukradł чалавека, miliona, potem які б скраў паўмільёна, потым падкінуў іх, каб кагосьці падставіць. Sprawdziliśmy. Зрэшты, я праверыў, Квінта ёсць алібі. Алібі? Alibi, А właśnie, чаму вы не dlaczego pan спыталі, wie, ці ёсць że алібі ў alibi? мяне? Przecież od tego się zwykle zaczyna, prawda? То з гэтага звычайна пачынаюць. А яно у вас ёсць? Канешне, ёсць. Развярніце машыну, развярніце.
Dzień dobry. Ja do panny А дзе пані Наталя? Тут няма ніякай пані Наталі. Jak to nie mieszka? Natalia Як гэта няма ніякай Наталі? Гэта памылка. Nie ma mowy o żadnej Не можа pomyłce, быць proszę pana, памылкі, ja бо я tu ўчора wczoraj тут быў. Kto pan w ogóle Хто вы, jest? халера, такі, прыбярыце свае Co pan граблі. robi z tymi nogami? Гэта судовы выканаўца? Nie, Не, to нейкі jakiś варыят. Tu policja. Гэта паліцыя. Пан сцвярджае, што правёў учора вечар з дамай у гэтай кватэры. To jest bardzo ważne dla niego. Гэта вельмі важна для яго. Вы дазволіце нам увайсці? No. Ну, з уладай не паспрачайся. O, przepraszam. Прашу прабачэння. Coś nie Неверагодна. Boga kocha. Пан камісар, Nie do wiary. нейкая лухта, Panie komisarzu, to нейкая jakiś кашмарная formularz. містыфікацыя. Ja nie wszystko Але poznaję. ўсё ж я пэўна, гэта той самы пакой, тут учора быў. To ciekawe, żeśmy się Цікава, як wczoraj гэта мы nie ўчора не spotkali. сустрэліся. Ale Może ja był byłem tak zajęty zajęty pracą, robotą, że was że nie zauważył? zauważyłem. A wszystko jest szyte. Гэта нават дурні зразумела, яны у змове з сапраўднымі злачынцамі. Арыштуйце іх, арыштуйце зараз жа. Не паспеў увайсці, ўжо арыштоўваць. Ціха, гэта нейкі вар'ят. Panie komisarzu, ja tu wczoraj byłem. Пан камісар, я тут учора быў, даю слова гонару. Вы мне што, не верыце? Prawdę mówiąc, nie przekonał mnie Шчыра pan. кажучы, вы мяне не пераканалі. Хвілінку, негар. Негар. Вось алібі, пан камісар. Едзем, гэта, напэўна, будзе лепшае ў свеце алібі. Не хацеў бы я быць на вашым месцы, камісар. Хто там? Пані, адкрыйце. Czy za Скажыце, а ці ў сабе гэты пан, ну, негар? Які яшчэ негар? Ну, той негар, што жыве ў вас. Абарані мяне, маці Божа, пад адным дахам з антыхрыстам? No dlaczego pani kłamie? Чаму вы хлусіце? Я ўчора бачу, як з вашага пакою выходзіў негар з сабакам. Tak, Сабакам? Święty! Крый Божа, які яшчэ сабака? Тут няма ніякіх сабак. żadnego psa! Jak to nie ma żadnego psa? Як гэта няма? Я бачыў яго ўчора. Konflikt z psem! Ta baba też... Гэтая баба таксама з імі ў змове. Арыштуйце яе таксама. Panie komisarzu, jak Boga... Заклінаю вас, пан камісар, учора адсюль выходзіў дох з неграм. Клянуся, дзеля Бога. Błagam pana! Panie Kramer, Пан starczy Крамер, tego з вашымі алібі ўсё ясна. Паехалі. Ну, малы, твоя невеста сапраўдная прыхажуня. Я не здзіўлены, што Крамеру яе закахаўся. Проста я ў ягоным гусце. Калі б я ведала, што вы мяне ўблытаеце ў нешта такое, я б ніколі не пагадзілася. Спадзяюся, з гэтым краўцом у яго атрымалася лепш, чым з табой. Тое, што ўсё атрымалася, гэта проста цуд. Ведаеце, я павінен гэта зрабіць. Павінен. Што? Станцаваць з нашай прынадай. Неверагодная пара. Marszałka. У мяне ёсць супер ідэя. Ведаеце, кого мы зробім у наступны раз? Наступнага разу не будзе. Następnej razy. Як гэта? Узломшчыкі сейфаў так не гавораць. Вы мяне з кімсьці блытаеце, я музыка. А чым жа вы будзеце займацца? Якія ў мяне могуць быць жаданні? Буду займацца тым жа, што і іншае. У мяне ёсць кваліфікацыя. Магу стаць дырэктарам прадпрыемства, магу заняцца вытворчасцю, магу нават фарфорам заняцца. Фарфорам? Навошта ж вы рабавалі банк? W takim razie dlaczego pan zrobił tyle banków? Гэта праўда. Naprawdę? Але гэта было неабходна. Чаму? Jaki? Там былі грошы. Tam były pieniądze.
Panie komisarzu, kilka słów dla prasy. Panie komisarzu, kilka słów dla kuriera na dzień dobry. Panie Kramer, jak pan wpadł na to, żeby okraść Jaki własny wyrok pan bank? przewiduje, panie komisarzu? Nie proszę pan, drogi kolego. Każdy... Пан Крамер, ви польський Аль Капоне? Pan pozwoli. Co pan zrobi z tymi pieniędzmi, panie Kramer? Przepraszam. Niech policja nie... Spokojnie, spokojnie.